Няхай будзе пахвалёны Езус Христос. Вітаем усіх у нашай святыні, заахвочваем да кружанцовай малітвы, да малітвы ў нашых сэрцах, малітвы супакою, радасці, малітвы падзякі, малітвы спадзявання. Дзякуем Богу за тое, што атрымалі гэты дар жыцця сённяшняй раніцы, сённяшняга перажывання гэтага свята. Дзякуем за тое, што працягваем сапраўды змагацца і за сваё жыццё, але і не толькі, за жыццё духоўнае нашых блізкіх, нашых знаёмых, сяброў, родных. Дзякуем за тое, што нават маем магчымасць памаліцца за нашых непрыяцеляў, быць можа, і атрымаць таксама дар ласкі прабачэння. Молімся асаблівым чынам праз заступніцтва айца Фабіяна Малішоўскага, молімся аб заступніцтве святога Юзефа, просім іх, якія ўжо знаходзяцца ў Божым валадарстве, блізка Божага трону, данесці нашыя малітвы, бо яны бліжэй, і заступіцца за нас, за нашы інтэнцыі, за нашы падзякі, надзеі, перадаць Богу нашу любоў. Будзем маліцца таямніцы хвалебнай на ружанцы. Запрашаем. Імя Отца і Сына і Духа Святога. Амен. Веру ў адзінага Бога, Айца Ўсемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понскім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхланні, на трэці дзень уваскрос з памерлых, зышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Ўсемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Ойче наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому. О Марыя, без граху першароднага зачатая. О мой Езу. Таямніца першая у Васкрасенне Хрыста. Пане Езу, ахвяруем Табе гэты дзесятак ружанца на хвалу Твайго пераможнага Васкрасення. Просім Цябе праз гэтую таямніцу і праз заступніцтва Тваёй святой Маці аб ласцы жывой веры. Ойче наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі.
Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі, і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі, і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі, і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі, і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі, і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі, і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі, і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі, і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі, і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі, і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Хвала Отцу и Сыну, и Духу Святому. О Марыя, без граху першароднага зачатая, о мой Езу, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, найбольш патрэбна Твоя сэр. Таямница хвалебная другая, небошесце Христа. Пане Езу, ахвяруем Табе гэты дзесятак ружанца на хвалу Твайго праслаўленага у небаўшэсце. Просім Цябе праз гэтую таямніцу і праз заступніцу Тваёй святой Маці аб ласцы, непахіснай надзеі і аб палкім прагненні быць у небе. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твоё, придзі валадарства Твоё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі.
Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Хвала Отцу и Сыну, и Духу Святому. О Марія, без граху першородного зачатая, о мой Єзу, захавай нас от огню пекельного, проведи все души до неба и допоможи особливо тым, кому найбольш потребна Твоя милосердность. Таємниця третя. Послання Духа Святого. Духу Святый, ахвяруем Табе гэты десяток ружанца на хвалу таямницы Пятидесятницы и просим Тебе праз гэтую таямницу и праз заступництво Марии, Твоей верной обранницы, об боской мудрости познания, об тым, каб мы скашивали и обвещали правду Евангелия. Отче наш, который есть у небе, светися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу,
але збав нас ад злога. Амен. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты між жанчынамі, і благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас, грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж жанчынами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас, грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж жанчынами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас, грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж жанчынами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас, грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж жанчынами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас, грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж жанчынами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас, грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж жанчынами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас, грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж жанчынами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас, грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж жанчынами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас, грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж жанчынами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас, грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Як була от веку, теперь и завсёды, и на веки вечные. Амен. О Мария, без греху першородная зачатая, молись за нас, кто в Тебе порятунку шукає. О мой Єзу, пробач нам грехи наши, заховай нас от огню пекельного, пройди все души на небо, и да поможет нас милостивый, кому наибольш потребна Твоя милосердность. Таямница четвертая хвалебная, у небаўзяцці Найсвяцейшай Панны Марыі. Пане Езу, ахвяруем Табе гэты дзесятак ружанца на хвалу таямніцы ў небаўзяцця, з целам і душою Тваёй святой Маці. Просім Цябе праз гэтую таямніцу і праз яе заступніцтва аб шчырым набажэнстве да яе, аб ласцы добрага жыцця і добрай смерці. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя,
як у небе, так і на зямлі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння твайго, Езус. Хвала Отцу і Сину, і Духу Святому. О Марыя, без граху першароднага зачатая, о мой Езу, Таямница хвалебная 5. Укараванне Найсвяцейшай Панны Марыі. Пане Езу, ахвяруем Табе гэты дзясятак ружанца на хвалу і укараванне ў нябеснай славе Тваёй святой Марыі,
просім Цябе праз гэтую таямніцу і праз яе заступніцтва аб тым, каб мы захоўвалі цноты і ўзмацоўвалі у іх ажно да самай смерці, а таксама атрымалі падрыхтаваны намі вянец вечнасці. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. О Мария, без граху першородного зачатая,
О мой Езу! Тобі дається. Тебе отдаемся. и от усякой злой пригоды. Визволяй нас завсёди. Зараз будзе зачытана чарговае сведчанне з кнігі цудаў, складзенае тут, на нашых землях, в нашай парафіі нават, па першай пачатку 18 стагоддзя. Это сведчанне хрысціянкі, зложанае спадарыняй Ганнай Здебскай у 1742 годзе. У ім яна апісвае сваё цудоўнае вылячэнне, якое яна прыпісвае заступніцтву благаслаўлёнага айца Фабіяна Малішоўскага. Знаходзячыся ў крайняй ступені цяжкай немачы, Ганна Здебская звярнулася да дапамогі глыбока шанаванага айца Фабіяна, па чыім заступніцтве здабыла здароўе, аб чым пад прысягай заяўляе наступнае. Хварэючы вельмі працяглы час і нават страціўшы ўсе спадзяванні на далейшае жыццё, з вялікай надзеяй, у думках і прамовах сваіх да Бога, адправілася я да слугі Божага, высокашанаванага Фабіяна, наведаўшы яго, каб здароўе ад Бога атрымаць магла. І вось, калі я заснула, убачыла ў сне паўсталага перада мною Фабіяна, як наяве, святога, які пытаецца пра маё здароўе. Калі ж я і ў сне прасіць яго стала аб дапамозе, ён адказаў мне: «Абяцаю, што праз 34 дні пры спадзяванні на Бога ты павінна акрыяць». Так яно і адбылося. Пад чыстым сумленнем і прысягай пацвярджаю, як гэта адбылося ў годзе 1742. Што для мацнейшай веры пры сведках уласнаручна падпісваю. Ганна Здебская. У пацвярджэнне гэтага падпісваюся брат Банавентура, прыёр Стаўпецкі. Молимся. Пане Езу Христе, збаўца наш, напярэдадні сваёй смерці Ты маліўся да ўсемагутнага Айца, каб усе, хто верыць у Цябе, былі адно. Май ласку праславіць цудамі пабожнага слугу Твайго Фабіяна, які ўсё сваё жыццё у працы і цярпенні прысвяціў таму, каб спомнілася жаданне Тваё, каб настала адна ўчарня і адзін пастыр. Просім Цябе, Пане, праз заступніцтва Найсвяцейшай Маці Тваёй, каралевы Ружанца, верным шанавальнікам, якой быў айцец Фабіян, далучы яго да ліку благаслаўлёных. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Тымі ж жанчынамі, і благаслаўлёны плод у лоне Твайго, Езус. Хвала Отцу і Сину, і Духу Святому. Як была спрадвеку цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амінь. Літання да слугі Божага Фабіяна, славутага цудамі ў стопцах. Кірі лейсан. Христе, пачуй нас. Ойча з неба Божа. Сыне Адкупитель свету Божа. Духу Святы Божа. Святая Троица, Адзіны Божа. Святая Мария.
святые апостолы и евангелисты, святые мученики и мученицы, святые вызнавцы и наставники, святые законники и пустынники, святые святары и левиты, слуга Божий Фабияне, прихильник хвалы Божией, оздоба ордена проповедников, сыне святла, люстра покоры, приклад чистости, величный думками про Бога, апостол святой веры, прихильник збавления людей, рупливый проповедник, побожный святар, палаючий світач Божої любові, славутий цудами, сутешальник засмучених, заступник вандровних, виратувальник нещасних, успомога сиротов, вызволение пригнеченных, заступник хворых, оборонца от нязгодов, надейный проводник, утаймовальник неприятеля, анёля спокою, надея тых, хто у розпачі, наймилосерднейший наш опекуне, про заслуги отца Фабияна, Тебе прощим, выслухай нас, Пане, будь до нас літощивый, выслухай нас, Пане, ад усяго злога, вибав нас, Пане, ад усялякага греху, ад Твайго гневу, ад пожару, голоду, войны и заразы, ад маланки и раптоўнай непагадзі, ад раптоўнай смерти, ад усялякіх злых прыгодаў, слугу Твайго Фабияна, даліку благословленных, долучить мою ласку, Тебе просим. Про заступництво отца Фабияна, костелу нашей айчине, узмацнить мою ласку. Баранку Божий, який береш на себе грахи світу, даруй нам, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грахи світу, Баранку Божий, який береш на себе грахи світу, Христе, почуй нас. Христе, выслухай нас. Антифона. Справедливый заквітніє, як пальма вырасте, быццам кедр на Лібане. Молися за нас, слуга Божий Фабияне, как сталися мы годными обетцаниями Христовых. Молимся, Боже Отче Всемогутный, Ты про заслуги Отца Фабияна, своєю неспостигальною моцею ратуєш усіх, хто звертається до Тебе ад усяляких покутов. Просим Тебе, учини, каб мы нягодныя слуги Твои были вызволены от грахов, захаваны няшчасцяў гэтага свету и подступов сатаны. Праз Христа, Пана нашага. Новена до святого Юзефа. У святый Юзефе, опекун Пана нашего Иисуса Христа и найсвятейший обранник безаганной Панны Марии. Ось я, нягодный Твой послядовник, отдающий Твоей опецы и выбираю Тебе моим особливым опекуном, дорадчиком и заступником перед Богом. Выпроси для меня ласку доброго життя и счастливой смерти разом з ласкою, об якой сёння я асабліва Тебе прошу у гэтай навенні. Голова святой сям'і, і Ты разом з найсвятейшай Паннай Маріяй і збаўцам з'яўляешся найбольш дасканалым узорам сямейнага жыцця і ўсіх бацькоўскіх цнотаў. Выпроси для наших сем'яў ласку, каб мы могли углядацца ў Твою назарытанскую сям'ю.
и учиться семейному житию у спокою и радости. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое. Будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоне Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Летание до святого Юзефа. Кирилейсон. Христе, почуй нас. Отче из неба Божия, Сыне и Откупитель свету Божия, Духу Святый Божия, Святая Троица, один и Божия, Святая Мария, Святый Юзефе, славный потомок Давида, светло патриархов, обранник Богородицы, оховник Откупителя, пречистый опекуне Панны, опекуне Сына Божьего, клопотливый оборонца Христа, слуга Христа, слуга збавления, голова найсвятейшей семьи, Юзефе найсправедливейший, Юзефе найчистейший, Юзефе наймудрейший, Юзефе наймужнейший, Юзефе найпокорнейший, Юзефе найвернейший, люстра терпливости, прихильник убоства, узор працуючих, оздоба сімейного життя, опекуне панов, опора сім'яв, підтримка в тяжкостях, сутешение нещасних, надія хворих, опекуне вигнанников, опекуне терпячих, опекуне бедных, опекуне помирающих, пострых злых духов, опекуне Костьола Святого, Баранку Божий, який береш на себе грахи світу, Баранку Божий, який береш на себе грахи світу, Баранку Божий, який береш на себе грахи світу, установив ти його паном свого дома і господаром усіх своїх уладаннів. Молимся, Боже, Ти у своїм чудовнім провіді учинив святого Юзефа обранником найсвятейшей Маті Твоего Сына. Дай просим, ка пошановуючи Його як нашого опікуна на землі, ми були годні Його заступництва у небі. Праз Христа, Пана нашого. Молитва до святого Юзефа. У Тебе, святий Юзефе, шукаємо ми порятунку у нашій недолі, звертаючися по допомогу до Твоєї найсвятейшої обранниці Панни Марії, з довіром просим так само Твоєї опеки, праз любов, яка єднала Тебе з найсвятейшою Богородицею, і праз Твою отцовську опеку, якую Ти тиляв Єзуса в дитинстві, покорно просим. Глянь ласкаво на спадщину, якую Єсус Христос здобив кров'ю Своєю, і своїм могутним заступництвом допоможи нам у потребах наших.
Прадбачлівы апякуні сям'і Божай, апякуйся абраным потомством Езуса Христа. Адхілі ад нас, мілы Ойча, усялякія памылкі і спакусы. Магутны наш абаронца, прыйдзі да нас ласкава з нябеснай дапамогаю ў гэтым змаганні, з сіламі цемры і як некалі ў дзяцінстве выратаваў Езуса ад небяспекі, якая пагарджала ягонаму жыццю, так цяпер барані святы касцёл Божы ад варожых нападаў і ўсялякіх перашкодаў. Атуляй кожнага з нас нястомнаю апекаю, каб мы па Тваім прыкладзе і Тваёю дапамогаю падтрыманыя маглі жыць у святасці, памерці пабожна і атрымаць вечнае шчасце ў небе. Амин. У імя Отца і Сына і Духа Святого.
Увенчанная тернием, святая голова, на
ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. И с духом Твоим. Дорогие браты и сестры, интенциях этой святой мши дякуем Пану Богу за молитовные группы в нашем костеле и молимся в интенции членов Ружа у святой Тересы от Дитятка Иисус, Ружи слуги Божого Отца Фабияна, за их семьи, за хворых членов з гэтых ружаў. Так само просим Божого володарства для померлых членов живого ружанца. Молимся и просим володарства Божого для Марии 10 годов после смерти, и Антона Францкевича, усіх померлых семьев Францкевич и Черник, для померлого Леонида Мишука 30 дней после смерти, для Ганны Купчуненя 30 дней после смерти, для Марии Пархимович, усіх померлых семьи Пархимовича, для Ивана Виктории Станислава Доунаров, для Валентины Демьянка, каб обмытые кровью Христа, атрымали прабачэнне грахоў і радасць вечную. Перапросім Бога за наши грахи, каб мы з чыстым сэрцам маглі злажыць гэту найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу И занятвання. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуецца над нами Бог усемагутны, і адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, смилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Молимся. Боже, Ты про Своего Сына спрадвечное Слово яднаешь с собою род человечий. Дай просим, каб со щирой отданностью и живою верой люд христианский шел насустрач великодным святам, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Аминь. Сідайте. Читання першої книги Самуэля. У тыя дні. Пан сказаў Самуэлю: «Напоўні рог свой алеем і ідзі. Я пасылаю цябе да Єсея з Бэтлеема, бо я знайшоў сабе караля між сынамі ягонымі». Калі яны ўвайшлі, ён убачыў Эліява і сказаў: «Сапраўды перад панам гэта памазанік ягоны». І сказаў пан Самуэлю: «Не зважай ні на аблічча яго, ні на ягоны высокі рост, бо я адкінуў яго. Я не гляджу, як глядзяць людзі, бо чалавек бачыць тое, што на відавоку, а пан заглядае ў сэрца». Нарэшце Єсей прывёў да Самуэля сваіх 7 сыноў, і сказаў Самуэль Єсею: «Пан нікога з іх не выбраў». І сказаў Самуэль Єсею: «Ці гэта усе твае сыны?» Той адказаў: «Застаўся яшчэ малодшы, ён пасвіць авечак». І сказаў Самуэль Єсею: «Пашлі яго, каб прывялі яго, бо не сядзем за стол, пакуль не прыйдзе».
Тады Єсей паслаў па Давіда, і прывялі яго. Ён быў руды, меў прыгожыя вочы і прывабны выгляд. І сказаў пан: «Устань і намасці яго, бо гэта ён». Тады Самуэль прынёс рог з алеем і намасціў яго між братоў ягоных. І дух пана сышоў на Давіда пасля таго дня. Гэта Слова Божае. Пастырь мой, не буду мець нястачы. Пастырь мой, не буду мець нястачы. Пастырь мой, ні ў чым не буду мець нястачы. Ён дазваляе спачываць мне на зялёных пашах, да водаў спакойных вядзе мяне. Ён душу маю пажыўляе. Пастырь мой, не буду мець нястачы. Накіроўвае мяне на сцежкі справядлівасці, дзеля імя свайго. Калі нават пайду далінай смяротнага ценю, не буду баяцца зла, бо ты са мною. Твой жезл і твой посах мяне суцяшаюць. Пастырь мой, не буду мець нястачы. Ты стол для мяне накрываеш на вачах маіх ворагаў, намашваеш галаву маю алеем, келіх мой перапоўнены. Пастырь мой, не буду мець нястачы. Сапраўды, дабрыня і міласэрнасць твая будуць са мною ва ўсе дні жыцця майго. І пасялюся я ў доме пана на доўгія дні. Пастырь мой, не буду мець нястачы. Читание послания святого апостола Павла до Эфесцаў. Браты, калісьці вы былі цемрай, а цяпер вы святло ў пану. Паступайце, як дзеці святла, бо плоть святла ёсць ва ўсялякай дабрыні, справядлівасці і праўдзе. Імкніцеся да таго, што даспадобы Богу. Не бярыце ўдзел у бясплённых справах цемры, а лепш выкрывайце іх. Бо пра тое, што яны робяць патаемна, нават сорамна казаць. А ўсё, што выкрываецца праз святло, становіцца яўным. Бо ўсё, што становіцца яўным, ёсць святло. Таму сказана: «Прачніся, які спіш, і ўваскрэсні з мёртвых, і Хрыстус асветліць цябе». Гэта Слова Божае. Хвала Табе, Слово Божие. Хвала Табе, Слово Божие. Я світло свету, кажа Пан. Хто пойде за мною, буде мець святло життя. Хвала Табе, Слово Божие. Пан з вами.
Читание Святого Евангелия паводле Яна. Я буду читать даўжэйшую версію, поэтому даўжэйшая версія можа не саўпасці з этой версіяй, якая будзе пададзена на экране. Там карацейшая троху версія. У той час, праходзячы, Езус убачыў чалавека сляпога ад нараджэння. І вучні спыталіся ў яго, кажучы: «Раббі, хто зграшыў, ён ці бацькі ягоныя, што ён нарадзіўся сляпым?» Езус адказаў: «Ні ён не зграшыў, ні бацькі ягоныя, але сталася гэта дзеля таго, каб праз яго выявіліся справы Божыя. Пакуль дзень, нам трэба рабіць справы таго, хто паслаў мяне. Надыходзіць ноч, калі ніхто не можа рабіць. Пакуль я на свеце, я святло свету». Казаўшы гэта, ён плюнуў на зямлю, зрабіў са сліны гразь і памазаў гразю вочы сляпому і сказаў яму: «Ідзі абмыйся ў купальні Сілаам», што перакладаецца «пасланы». Той пайшоў, абмыўся і прыйшоў відушчым. А суседзі, ты і тыя, хто бачыў яго раней жабраком, казалі: «Ці не той гэта, які сядзеў і жабраваў?» Адны казалі: «Гэта ён», а іншыя: «Падобны да яго». А ён сам казаў: «Гэта я». Тады пыталіся ў яго: «Як жа адкрыліся твае вочы?» Той адказаў: «Чалавек, якога завуць Езус, зрабіў гразь, памазаў вочы мае і сказаў мне: «Ідзі ў Сілаам і абмыйся». Я пайшоў, абмыўся і стаў бачыць». І сказалі яму: «Дзе ён?» Ён адказаў: «Не ведаю». І павялі яго, таго, што нядаўна быў сляпы, да фарысеяў. А ў той дзень, калі Езус зрабіў гразь і адкрыў яму вочы, быў шабат. І фарысеі зноў пыталіся ў яго, як ён стаў бачыць. Ён жа сказаў ім: «Гразь паклаў мне на вочы, я абмыўся і бачу». Тады некаторыя з фарысеяў казалі: «Не ад Бога гэты чалавек, бо не захоўвае шабату». Іншыя казалі: «Як можа грэшны чалавек чыніць такія цуды?» І падзяліліся яны. Зноў жа кажуць сляпому: «А ты што скажаш пра яго, бо ён адкрыў табе вочы?» Той адказаў: «Гэта прарок». Аднак юдэі не паверылі, што ён быў сляпы і стаў бачыць, пакуль не паклікалі бацькоў таго, які стаў відушчым. Яны спыталіся ў іх, кажучы: «Гэта ваш сын, пра якога кажаце, што нарадзіўся сляпым, як жа ён цяпер бачыць?» Бацькі ягоныя адказалі: «Мы ведаем, што гэта наш сын і што ён нарадзіўся сляпым. Але якім чынам ён цяпер бачыць, не ведаем, і хто адкрыў яму вочы, не ведаем. Спытайцеся ў яго самога, ён дарослы, сам пра сябе скажа». Так адказалі бацькі ягоныя, таму што баяліся юдэяў, бо юдэі ўжо змовіліся адлучыць ад сінагогі таго, хто вызнае Езуса як Месію. Вось таму бацькі ягоныя і сказалі: «Ён дарослы, спытайцеся ў яго самога». Тады другі раз паклікалі чалавека, які быў сляпы, і сказалі яму: «Аддай хвалу Богу. Мы ведаем, што той чалавек грэшнік». Ён адказаў ім: «Ці грэшнік ён? Не ведаю. Адно ведаю, што я быў сляпы і цяпер бачу». Зноў сказалі яму: «Што зрабіў ён з табою? Як адкрыў табе вочы?» Ён адказаў ім: «Я ўжо казаў вам, а вы не слухалі. Навошта зноў хочаце пачуць? Хіба і вы хочаце стаць ягонымі вучнямі?» Яны зняважылі яго і сказалі: «Ты ягоны вучань, а мы вучні Маісея. Мы ведаем, што з Маісеем размаўляў Бог, а вось той, адкуль, мы не ведаем». І адказаў ім гэты чалавек: «Менавіта гэта і дзіўна, што вы не ведаеце, адкуль ён. А ён адкрыў мне вочы. Мы ведаем, што Бог не слухае грэшнікаў, а таго, хто пабожны і выконвае волю ягоную, таго слухае. Ад веку не было чутна, каб хто адкрыў вочы сляпому ад нараджэння.
Калі б ён не быў ад Бога, нічога не мог бы рабіць. Сказалі яму ў адказ: у грахах ты ўвесь нарадзіўся, і ты яшчэ нас вучыш, і выгналі яго прэч. Езус пачуў, што выгналі яго прэч, знайшоў яго і сказаў: ці верыш ты ў Сына чалавечага? Той адказаў: а хто ён, пане, каб я паверыў у яго? Езус сказаў яму: ты ўжо бачыў яго, гэта той, хто гаворыць з табою. Ён жа сказаў: веру, пане, і пакланіўся яму. І сказаў Езус: на суд прыйшоў я ў гэты свет, каб не ведушчыя бачылі, а ведушчыя сталі сляпымі. Пачулі гэта некаторыя з фарысеяў, якія былі з ім, і пыталіся ў яго: няўжо і мы сляпыя? Езус адказаў ім: калі вы былі сляпыя, не мелі б граху, але цяпер кажаце: бачым, і застаецца грэх ваш. Гэта слова Пана. Сядайце. Дорогие браты и сестры, послание до Эфесцаў вельмі цікавае, і оно вельмі моцна пераплятаецца сённяшнім Евангеліем. Я хочу яго прачытаць, гэты кароткі ўрывак з гэтага паслання, якое сёння мы пачулі. Калісьці вы былі цемрай, а цяпер вы святло ў Пану, паступайце як дзеці святла. Бо плод святла ёсць ва ўсякай дабрыні, справядлівасці і праўдзе. Імкніцеся да таго, што даспадобы Богу. Не бярыце ўдзел у бясплённых справах цемры, а лепш выкрывайце іх, бо пра тое, што робяць патаемна, нават сорамна казаць. А ўсё, што выкрываецца пра святло, становіцца яўным, бо ўсё, што становіцца яўным, ёсць святлом. Цікава, як моцна гэтыя словы перакрываюцца з сённяшнім Евангеліем пра сляпога ад нараджэння. Напэўна, кожны з нас добра зразумеў, што сляпата, што меў на ўвазе апостал Ян, евангеліста, калі пісаў гэтае, апісваў здарэнне, якое сталася з Езусам Христом. Напэўна, сляпата – гэта грэх. Грэх першародны чалавека, грэх ад нараджэння. І бачым, што толькі Христос можа асвятліць чалавека, толькі Христос можа прынесці яму сапраўднае святло, і ён убачыць можа. Убачыць гэтае святло, убачыць дарогу, па якой павінен ён ісці. У святле Христа мы можам знайсці гэтую дарогу, бо ён паказвае яго. Бачым, як чалавек просты павучае фарысеяў, тыя, якія больш за ўсё ведаюць, за ўсіх ведаюць больш. Яны так лічылі. Ад веку не было чутна, каб хто адкрыў вочы сляпому ад нараджэння. Калі б ён не быў ад Бога, нічога не мог бы зрабіць. Калі б ён не быў ад Бога, нічога не мог бы зрабіць. Мы бачым вялікую моц, якая плыве ад Бога пры адпушчэнні грахоў. Мы чуем, на споведзі адпускаюцца табе грахі тваі. У імя Отца і Сына і Духа Святога. Тое, што мы чуем, ці часамі задумваемся, што мы пачулі. Задумваемся пра тую ласку, якую Бог спасылае на нас падчас сакраменту споведзі. Каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаны, кажа Христос, спасылаючы Духа Святога на апосталаў. Калі ён прыйшоў да іх, яны былі як бы закрытыя, перапалоханыя, бо бояліся гэтага свету, бояліся нейкай помсты гэтага свету, і бачым людзі, якія сведчылі, нават бацькі вось гэтага чалавека сляпога, якія засведчылі: так, гэта наш сын, і так ён нарадзіўся сляпым, але як бачыць стаў, мы не ведаем. Спытайце ў яго сам, ён дарослы самі. Бачым, не абаранялі да канца бацькі, як звычайна бацькі будуць абараняць сваё дзіця да канца, бо баяліся, што іх выключаць з сінагогі, але яны не адракліся таксама ад свайго дзіцяці. Таксама бачым, што адбываецца ў сакраменце споведзі. У сакраменце споведзі,
калі чалавек падрыхтаваны да гэтага сакрамента, калі чалавек падрыхтаваны праз малітву, праз добры рахунак сумлення, адкрываюцца вочы чалавека, адкрываюцца вочы на святло, якім ёсць Езус Христос. То есть чалавек поверыў у Христа, поверыў словам Христа, адпускаюцца табе грахі. Поверыць словам, бо мы іх чуем: «Я отпускаю табе грахі твае ў імя Отца і Сына і Духа Святого». Кому отпусціце грахі, таму будуць адпушчаны. Мы поверили словам Христа, ідзем да сакраменту споведзі. Бачым таксама, паважаныя, навокал, што творыцца навокал нас, што сколькі людзей і як адносяцца да сакраменту споведзі, да таго, каб паспавядацца, каб прасіць Бога адпушчэння грахоў. Бо Христос, адпускаючы грахі, ратуючы нас ад цемры, уводзіць у святло, як гаворыцца, усё, што асвятляецца Христом, становіцца святлом. Нават грэх, які асвятляецца Христом, становіцца святлом. У ім няма месца злу тады. Не толькі не ў граху няма, у граху есть зло, але яно становіцца добром, якое дапамагае чалавеку зразумець моц Христа і зразумець святло, якое дае Христос. То есть навука, якая зыходзіць ад Бога, не дзякуючы таму, але можам нават сказаць простое, што мы саграшылі. Мы навучыліся, што гэта засланяе нас ад Бога, што гэта не вядзе нас да добра. Мы навучыліся, што гэта не чыніць, не дае нам жыцця таксама. Поэтому важно зразумець, поверыць словам Христа. Я ўжо неаднаразова гаварыў, што мы верым у Христа, але ці мы верым Христу? Вось поверыць у словы Христа, што адпускаюцца нам грахі, што тое, што кажа Христос, што Ён прыйшоў на гэты свет, каб гэты свет адкрыўся, каб гэты свет меў жыццё, каб гэты свет жыў у святле. Бо паглядзіце, чым далей чалавек і чалавецтва знаходзіцца ад Христа, тым больш гэты свет пагружаецца ў страх, у цемру граху. Выдаваецца, што свет стаў мудрэйшым, што адкрывае многае для чалавека, што не толькі многае адкрывае, але робіць усё, каб чалавецтва лепей, глыбей зразумела сваё жыццё, але адцягвае чалавека ад Бога. То есть, дарагія браты і сёстры, мы павінны зразумець адну вялікую праўду. Калі чалавек, нават калі і многа разумее жыццё, і ўсё разумее ў жыцці, і вельмі добра разважае пра жыццё, але калі гэты чалавек не знаходзіцца блізка ад Бога, гэтага чалавека пры жыцці нішто не трымае. Сёння ён так прыгожа разважае пра жыццё, заўтра можа прыгожа разважаць пра смерць, што смерць чалавека дае жыццё, але для яго жыццё, не жыццё для чалавека. То есть будзе вось гэтая таямніца Евангелля, пра якую перажыў Христос, пра сваю смерць і пра тое, як падыходзілі да смерці Христа фарысеі, як падыходзілі да смерці Христа яго супраціўнікі. Наце вам грошы, толькі не гаварыце, што Христос уваскрэс. Толькі адрачыцеся ад таго, што Христос уваскрэс. Наце вам усё, толькі маўчыце пра гэта, запалохаць, застрашыць, каб Божы свет не прабіўся ў чалавека. Але што можа чалавек зрабіць супраць Бога? Гэта тое самае, што як з матычкай на сонца кідацца, дарагія браты і сёстры. Это смешна выглядае, як чалавек кідаецца на Бога, як у тым смешным такім, можа, гісторыі ці анекдоце, калі яшчэ за часы атэістычныя, савецкія, настаўніца там гаворыць дзецям: «Дети, вы верите, что Бога нет? Верим, что Бога нет. Ну, покажите фигу Богу». Все показали, а Изя не показал. Изя, ты чему, говорит, фигу не показал Богу? Если его там нет, говорит, зачем показывать? А если он там есть, зачем отношения портить? Этот самый.
Поэтому, поважаныя, но чалавецтва вось кідаецца, чалавецтва адбягае ад Бога, ведаючы, што все равно вернецца да Бога, ведае, што вернецца да Бога чалавек, ведае, што вернецца ў гэтае святло, але все равно робіць усё магчымае, немагчыма, нейкая злосць на Бога. Мы сабе можам прадставіць, як непрыемна бацькам, калі бацькі выхоўвалі дзяцей, даюць дзецям усё магчымае і немагчымае, а ў дзяцей злосць на бацькоў, што вось яны існуюць, што яны жывуць, што яны ўвогуле ёсць, нейкая злосць, агрэсія супраць бацькоў. Вельмі часта такое здараецца у сем'ях, дарагія браты і сёстры. І гэта, нейкая дзіўна, для бацькоў гэта, і крыўдна з аднаго боку, хоць бацькі могуць спакойна далей жыць без дзяцей, няхай, як яны такія мондрыя, кажуць, няхай жывуць спакойна, і бацькі могуць спакойна і добра далей жыць без дзяцей, але трэба, напэўна, да гэтага наставіць. Але вось нешта незразумелае часамі тварыцца таксама і з чалавекам, які падскаквае супраць Бога ў сваім сэрцы, што наробіць грахоў, зробіць зла, і яшчэ Бог у гэты вінаваты. А не дай Божа, прыйдзе нейкая хвароба на гэтага чалавека, а хвароба, не дай Божа, прыйдзе з прычыну граха гэтага чалавека. І тады ўжо начынаецца крыўда на Бога, а чаму гэта са мною так здарылася, а што гэта, чаму гэта Бог да мяне так адносіцца, то есть пакоры няма нейкай такой пакоры, нейкіх адносін такіх, добразычлівасці няма да Бога, да тварэння, да жыцця, да ўсяго, што звязана Бога. А гэта ўсё начынаецца патроху, пакроху, таксама з сям'і вось гэтая злосць выносіцца. Я ўчора вечарам апавядаў такую гісторыю пра аднаго салдата, тут прачытаў быў, гэта гісторыя была ў Італіі, здарылася, там частка Італіі таксама была акупаваная нямецкімі жаўнерамі, і, ведаеце, па-рознаму былі выхоўваныя і немцы ў сем'ях, і шмат католікаў было, шмат веруючых людзей было таксама. Но гэты чалавек не быў выхаваны ў сям'і веруючых людзей, а наоборот, быў выхаваны ў сям'і, якія надсмяхаліся з Богам, якія вогуле не прызнавалі Бога, вогуле не прызнавалі нічога, ні Божага, ні чалавечага. І вось чалавек, які быў выханы з такім, я не ведаю, як сказаць па-беларуску, пренебрежительнымі адносінамі да другога чалавека, для якога жыццё другого чалавека нічога не каштавала, меў вось такую, быў служыў, якраз павінен быў, знаходзіўся ў адной вёсцы, дзе была пры касцёле такая каплічка Маткі Божай, дзе фігурка, выява Маткі Божай, зробленая з мрамара. Мрамар – гэта такая, як мы ведаем, матэрыял, хоць ён і моцны, але калі моцна стукнуць, ён можа разляцецца. І вось, і бачачы, як людзі ходзяць, моляцца, яго было ўнутранае нейкае незадавальненне, зайздрасць нейкая, злосць, агрэсія, яшчэ, напэўна, злым духам гэта ўсё было так бударажана ў гэтым маладым чалавеку. Але сэнс у тым, што аднойчы, калі ён пільнаваў гэтую вёску блізка касцёла, бачачы, як веруючы моляцца, сам увайшоў і з пренебрежэннем такім, з такім пагардаю глянуў на гэтую фігурку, ось, да гэтага кускам мрамара, да гэтага моляцца, што яны тут у гэтым бачыць. І настолькі злосць гэта ўзнялася, што ён взяў, выстраліў гэтую фігурку. І людзі, якія пачулі стрэл у касцёле, быстренька прыбеглі да касцёла, яго сябры прыбеглі, салдаты да касцёла. Але што сталася? Пуля не даляцела да фігуркі, перад самай фігуркай пуля ўпала. І людзі, якія прыбеглі, убачылі, што фігурка моцна свяцілася, і з вачэй гэтай фігуркі Маткі Божай ліліся слёзы. Канешне, гэты салдат, убачыўшы такое здарэнне, быў моцна, уражанне такое атрымаў вялікае, моцна так, яго шок получыў такі, як так сталася, як што, і яшчэ пры гэтым там калега яго, салдат, начальнік, пачаў крычаць, вон, выхадзіце, каля этого начальніка якраз
палена упала з гэтага самага, але нічога нікому не пашкодзіла, троху паперапалохваліся з усім здарэннем, гэтыя выйшлі, але што з гэтым салдатам сталася? Мы часамі чуем, хтосьці падняў руку на фігуру, на крыж, на гэта і скончылі вельмі дрэнна. Але тут, і кажуць, адчыніліся вочы слепаты, духовай слепаты гэтага чалавека, і ён убачыў, што зрабіў. Я ведаю таксама многа здарэнняў, мне апавядалі пра людзей, якія паднімалі рукі на крыж, якія паднімалі рукі на храмы Божыя, на абразы. Адчыняліся ім вельмі часта вочы сляпаты, іхняй духоўнай, і яны разумелі, што яны нарабілі, і каяліся ўсё жыццё, прасілі прабачэння Бога за тое, што зрабілі, дзякавалі Богу, што адчыніў ім вочы на тое, што яны рабілі, што маглі звярнуцца таксама і для гэтага салдата. Матка Божа выпрасіла ласку, каб адчыніліся і яму вочы, і адчыніліся вочы многім жыхарам таксама, жыхарам вось гэтай вёскі, і многія, хто прыходзілі з пілігрымкамі. Сёння ёсць гэтая фігура, і сёння там побач ляжыць тая куля, якая не даляцела да фігуркі. І сёння, кажуць, вось ёсць шмат людзей прыходзіць і просіць Маткі Божай, каб адчыніліся духоўныя вочы. Поэтому это вельмі важна, дарагія браты і сёстры, каб адчыніліся нашыя духоўныя вочы. Нема нічога, можа, і лепшага ці горшага, я не знаю, як гэта сказаць, горшага для грэшніка, а лепшага для збаўлення гэтага грэшніка, калі адчыняюцца вочы чалавека, і ён пазнае і бачыць, усвядомлівае тое, што ён робіць дрэннае, усвядомлівае да канца. Так, ён бывае мучыцца, доўга мучыцца, і залежыць, як чалавек пойдзе да Бога ці не пойдзе да Бога. Калі да Бога пойдзе, гэтае мучэнне будзе святое і будзе суцяшэннем для душы гэтага чалавека. Калі не пойдзе да Бога, можа ўвесці гэтае мучэнне ў дэпрэсію чалавека. І жыццё чалавека, кожнага, залежнасць, як ён аднясецца да той ці іншай сітуацыі. Як звернецца па ласку Божую, то гэта будзе, як кажуць, як бальзам для яго. А як не звернецца па ласку Божу, будзе сам выходзіць з той ці іншай сітуацыі, гэта можа абярнуцца для яго трагедіяй і знішчэннем. Поэтому просім Бога, каб адчыніліся нашыя вочы. Просім Бога, каб Бог даў нам ласку нанова глянуць на нас, на нашыя адносіны з Богам. Гэта вельмі важна. Бог не хоча смерці грэшніка. Бог хоча, каб мы звярнуліся і мелі жыццё. Амен. Вызнаем нашу веру в адзінага Бога, Айца, Стварителя неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і в адзінага Пана Jesуsa Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталося. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцварыўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваным таксама за нас, пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвалі, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святого, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала
до Бога, який виводить нас з темры граху и одорвая своим святлом, узнесем с верою супольные молитвы и просьбы. Молимся за святий костьол, каб ён указывал людям шлях до Бога, Створителя и Пана усього створения. Тебе просим. Молимся за споведников, каб яны з любов'ю наставляли грешников и вели их до крыницы ласки и життя. Тебе просим. Молимся за тых, хто кіруе державами, каб яны дапамагали усім занядбаным и покрыўжаным. Тебе просим. Молимся за людей, якія знаходзяцца ў палоне дрэнных звычак, каб з дапамогай Божай ласкі яны атрымалі моц патрэбную для адновы свайго жыцця. Тебе просим. Молимся об ласцы, добрай споведи для тых, хто удзельнічае ў великапостных рэкалекцыях. Тебе просим. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай эўхарыстычнай ахвяры, каб ад аднаўлення абцянуў хросу ў вялікай суботу, зрабіла наше хрысціянскае жыццё больш сталым і адказным. Тебе просим. Я дякую Богу Всемогутному за наши молитовные группы в костеле. Молюся в интенции членов Ружа у Святой Тересы от Дитятки Иисус, слуги Божого Отца Фабиана за их семьи, за хорых членов Ружов. А так само просим Божого володарства для померлых членов живого Ружанца. Тебе просим. Прошу володарства Божого для Марии и Антона Францкевича, усіх померлых семей Францкевич и Черник, для Леонида Мишука, для Ганны Купчуненя, для Марии Пархимович, усіх померлых семей Пархимович, для Ивана Виктории Станислава Доунаров, для Валентины Демьянка, каб обмытые кровью Христа отрымали пробачение грехов и радость вечную Тебе просим. Окунаю у серце наймилейшего збавцы всіх людей, несправедливо покрывджаных, несправедливо осудженных, тяжко невылечально хворых. Молюся так само и прошу Бога Всемогутного за всіх наших ахвярадавцев. Тебе просим. Всемогутный Боже, Ты сам вылечиваешь наши слабости, показываешь шлях до соправдного счастья. Учини просим, каб мы завсёды были верны Тебе, праз Христа, Пана нашего. Аминь. Сідайте. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему костелу святому. Милосердный Боже, мы с радостью приносим Тебе дары на ахвяру, якая нас оздоровляя, покорно Тебе просим.
Дапамажы нам з глибокою вірою і належною пашанай складаць яе за збаўленне ўсяго свету. Праз Христа Пана нашага. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серці. Узносим их до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, всемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён святло, якое прыйшло на свет, каб кожны, хто веріць у Яго, не хадзіў у цемры, але меў святло жыцця. Праз сакрамент святого Хросту Ён вызваляе нас з цемры граху, каб мы былі дзецьмі святла. Таму неба і зямля спяваюць Табе новую песню хвалы, і мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе разам з імі, склікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вышинях, благословленный той, кто приходит во имя Пана. Госанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне. О, праз Сына Твайго, Пана наша Езуса Христа, дзейсною моцою Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обвящаем смерть Твою,
признаем Твое воскресение и чекаем Твоего прися в хвале. Пане, успоминаючи збавчую муку Твоего Сина, а так само Його цудовне воскресіння у небовшесті, і чекаючи Його другого прийстя, з подякою складаємо Тобі гэтую живую і святую ахвяру. Узглянь, просим на дар Твоего костела и прими его, як ахвяру, якой Ты пожадал быть умилостивлены. Дозволь, каб мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе, каб мы смогли отрымать спадщину с выбранниками Твоими, найперв с Найсвятейшей Панной Богородицей Марией, со святым Иосифом и обранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святыми архангелами Михаилом, Рафалом и Габриэлем, со святым Казимиром и благословленным отцом нашим Фабияном, и усими святыми про заступництво, яких мы сподяемся на Твою нестомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашага поєднання принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавым отцевать у веры и любови костел Твой, який пилигримує на землі со слугою Твоим папом нашим Львом XIV, біскупом нашим Юзефом, с усими біскупами, усім духовенством и усім народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбов этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Ойче, ласкаво з'єднай с собою всіх рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и усіх, хто у ласці Твоей дошел з этого свету. Милостиво прими володарство Твое, где и мы сподяемся быть, к образом зими завсюди радоваться Твоей хвале, праз Христа, Пана нашего, праз якого дорваєш свет усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Просим Отца Небесного, каб отпустил нам грехи и заховал нас от злого. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что дневного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, а мы были завсёды вольны от греху и захованы от усяляка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи, и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое володарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей дарить его супокоем и едностью, який живеш и володариш на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Володька, ходи ко мне. Супокой с Тобой. Поєднання тіла і крові по нашій. Ранку Божий, я тебя
возбиранок Божий, вось той, кто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб ти увайшов до мене, але скажи только слово, и буде оздоровлена душа моя. Pan nakradł się do moich oczей, i ja weszł w Twar i stał baczyć i powierzył w Boga.
души от грехов. О Иисус наш, святи нам утемры, сердце прагнуть любови Твою. Молимся. Боже, Ты освятляешь кожного человека, який на гэты свет приходить. Осветли наши души зяннем Твоей ласки, каб думки наши были сгодные с Твоей волей, и каб мы щирым сердцем Тебе любили праз Христа Пана нашего. Аминь. Святый Архангеле Михале, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов и пастор злого духа. Покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, моцею Божою, скинь у пекла сатану и інших злих духов, які на згубу душам снують по світі. Аминь. сядьте, коли ласка. Дайте ту монстранцию маленькую. Она там должна стоять. А? Ну ладно. Дорогие браты и сестры, у понедельник годовина посвящения катедрального костела в Минску, у катедры урочистость у архидиоцезии свята, святая имша в нашем костеле у 19:00 завтра. У вторник имша у 9:18 и 19, у середу у 9, четвер урочистость святого Юзефа 19 числа, бранника Найсвятейшей Панны Марии. Святая имша в нашем костеле у 9 и 19. У Новом Свержні у 18:00. Імша абавязковая, гэта значыць, на імшы трэба быць, а таксама неабходна ўстрымлівацца ад неабавязковай працы. У пятніцу распачынаюцца рэкалекцыі ў нашай парафіі. Што гэта значыць? Рэкалекцыі – гэта практыкі духовыя, якія заўсёды ёсць на працягу Вялікага посту ў парафіях. І распачынаецца ў нас о 17 гадзіне. Будзе ў нас ксёндз Андрэй Лысы праводзіць рэкалекцыі з Мінска, а ксёндз Кірыл Бардонаў паедзе якраз у тую парафію, адкуль, то есть мы зробім такую вымяну, то есть замену. Так, ксёндз Кірыл там правядзе, а гэты прыйдзе да нас, правядзе рэкалекцыі. Распачынацца рэкалекцыі будуць у нас у 17 гадзін. Споведь святая будзе у 18 гадзін. У пятніцу у 18 гадзін будзе крыжовы шлях з разважаннямі. Будзе даўгавата, будзе, можа, на працягу гадзіны. І потом святая імша у 19:00. З наступнай нядзелі, з панядзелка, калі будзе вечарам імша ў нашым касцёле у будні дзень, будзе заўсёды ўжо ў 19:00, не ў 18, а ў 19:00. То есть уже дзень большая, і можна спакойна імшу зрабіць у 19:00. Толькі нядзеля будзе 18:00. У суботу падчас рэкалекцыі будзе тоже імша ў 9, навука, пасля імшы будзе выстаўлены, будзе таксама на працягу гэтага тыдня, каб, дарагія браты і сёстры, каб вы зразумелі, на працягу гэтага тыдня ад панядзелка, ад заўтрашняга дня, вечарам заўсёды ксёндз будзе ў касцёле, каб прыйсці паспавядацца, як прошлыя гады. Калі ласка, да часоў 9, 9:30, тут будзе ксёндз, чи я, чи ксёндз Кірыл, і будзе магчымасць паспавядацца тыя, хто не можа прыйсці на працягу дня, каб вось гэта, каб так, магчы паспавядаць. Поэтому заўсёды так, то есть после імшы, а як імша кожны дзень у нас ёсць вечарам, і заўсёды до 21:30 тут будзе ксёндз у касцёле. Поэтому можете спокойно споведаться. В субботу
Будзе магчымасць споведзі праз цэлы дзень. Гэта значыць, будзе выстаўлены найсвяцейшы сакрамент у 10 часоў раніцы і до 18 часоў будзе выстаўлены найсвяцейшы сакрамент. До 19 часоў, то есть до вечара, до вечарняй святой імшы, можна прыйсці і паспавядацца. Падчас выстаўлення найсвяцейшага сакраменту я прасіў бы групы малітоўныя колы жывога ружанца, легіён Марыі, апостольства дапамогі. Мы пастараемся распределіць вас, і кажуць, каб прыходзілі на адарацыю. Адарацыя можна чытаць літаніі пэўны час, ці песні жальбы праспяваць, ці ружанец памаліцца, ціхая адарацыя можа быць. Вось заўсёды, напрыклад, як на працягу часу прыходзім на адарацыі, то можна так хвілін 30 памаліцца, хвілін 30 ціхай адарацыі. Ось гэта вельмі дапаможа нам і сканцэнтрыравацца таксама перад споведдзю з малітваю і зрабіць добры рахунак сумлення кожнаму з нас, каб паспавядацца. Будзе ксёндз на працягу дня, будзе толькі хадзіць так на перарывы кароткія, на абед ці там па патрэбе, так, але ці я, ці ксёндз Андрэй будзе тут на месцы. Вось гэта што тычыць суботы. А у нядзельку, у нас у нядзельку будзе, як звычайна, святая імша, але таксама будзе выстаўлены найсвяцейшы сакрамент з раніцы і до 11 часоў на ціхую адарацыю. Таксама потом, после песні жальбы будуць, после святой імшы на 11 гадзін у наступную нядзелю. І потом ёсць імша, будзе выстаўлены найсвяцейшы сакрамент аж да вечарняй святой імшы. Але тут памятаць, што зразу ксёндз не застанецца, бо мы паедзем у Новы Свержань на 13 гадзін, а потом будзе тут ксёндз до вечарняй святой імшы. Я бы папрасіў таксама троху дапамагчы нам у гэтым нашым валанцёрам на пятніцу, суботу, нядзелю, каб пасля вечарніх імшы падрыхтаваць тут для святара хоць гарбату ці што-небудзь яшчэ, каб хто-небудзь падрыхтаваў. Гэта што тычыць рэкалекцый. Што тычыць гэты тыдзень у нас такі даволі напружаны. 19 числа святого Юзефа. Я не ўзгадаў, што у нас 19 числа падчас вечарняй імшы будзе асвечаны гэты абраз святого Юзефа, які вы бачыце. Гэты абраз я там папрасіў аднаго калекцыянера. Ён быў толькі намаляваны твар і пан Езус, твар Юзефа і пан Езус. А гэта ўсё дамаляваў, і гэты абраз мы зрабілі, каб быў аднолькавай велічыны са святым Казімірам, абразом святого Казіміра, той самы мастак, які маляваў нам вось гэтыя абразы святой Тэрэсы і Яна Паўла II абраз, Маткі Божай, Ружанцовай, гэтыя два абразы, гэта той самы мастак, ён мне яго уже, кажуць, дамаляваў гэты абраз, зрабілі добра, і ён застанецца назаўсёды ў нас у касцёле гэты абраз святого Юзефа. Поэтому я дзякую таксама, што вось ружанцовае кола святого Юзефа стараюцца прычыніцца для таго, каб гэты абраз тут быў, то есть яны фінансуюць нам гэты абраз, няхай пан Бог благаслаўляе. Таксама у нас яшчэ чакае на гэтым тыдні адно пачатак мерапрыемства, праз 2 тыдні будзе, это установка аргана. 18 числа ўжо ўзгоднена і купленыя білеты. Спадзяемся, што ўсё будзе добра. Прыедзе чалавек, які з Германіі, які разбіраў гэты арган, майстар, які разбіраў гэты арган, там, дзе ён быў, і ён жа нам сабярэ гэты арган. Ён арганны майстар, спецыяліст у гэтай справе. Гэта чалавек, ён не католік, ён пратэстант, то есть з тых пратэстантаў, не з секты, з тых лютэранаў там, але так асоба так даверы, так па-рознаму, поэтому, каб вы зразумелі там, дзе, што, як. Вот, поэтому але ён такі спецыяліст па арганах, арганных спраў майстар, яго бацькі, дзяды былі, заўсёды рабілі арганы. Гэта ўжо такая вялікая доўгая традыцыя ў гэтай сям'і.
Вось. І ён казаў, што на працягу 2 тыдняў установіць нам гэты арган, таму у яго ёсць і білеты назад, і на аўтобус, і на самалёт. Ён прыляціць да Вільні, адтуль аўтобусам да Мінска і назад, адпаведна, такой дарогай яго сустрэну. Я дзякую, тут згадзіліся нам даць кватэру на гэтыя 2 тыдні. Мы можам ахвяравалі кватэру, дзе ён будзе жыць. І там уже далей мы ўсе асноўныя сітуацыі з ім узгоднім адносна гэтай справы. Таксама я звяртаюся да парафіян, так як мы купілі арган, і я яшчэ раз буду называць цифры. Арган, каб купіць, нам каштавала 25 000 еўра, каб купіць. Потом, каб разабраць і сабраць, каштуе 13 000 еўра. Это ўся мерапрыемства. То есть 6,5 мы аддалі, каб разабраць. І 3650 еўра мы аддалі, каб перавесці гэты арган. Поэтому матэматыка гэта не вельмі такая складаная, але кожны з нас разумее, сколькі пайшло грашэй на гэты арган ужо. І засталося нам адзін рывок зрабіць. Гэта 6,5, 10 каля 1000 мы ўжо паціхоньку сабралі на таго, каб сабраць, каб заплаціць чалавеку. Поэтому нам придется просто аддаць яму, калі закончыць працу, разлічыцца з гэтым чалавекам, каб не даганяць потом, што мы вось потом аддам. От яшчэ, знаете, калі мне трэба было разлічвацца з імі за гэты арган, немцы, яны вельмі такія канкрэтныя. Вот деньги, вот стулья. Не так, а пачакайце яшчэ тыдзень, а я там аддам. Не, вот, давай и все. Поэтому я с ними так довольно различивался, это было вельми складано, знаете, долго гроши збираются. Я там у долги поулезал на солидные, еле поддавал, але это все было так, складаная ситуация, але арган есть. Спадзяемся, што будзе граць вельмі прыгожа, да. Ўсё ж такі, я чуў гэты арган, як грае, як ён стаяў, я быў там, калі ён яшчэ быў у зборцы, і вельмі прыгожа гучаў. Поэтому я прашу, будзе дапамога. Ёсць у нас скарбонка, конечно, 5,5 тысяч сабраць, я каб кожны по 100 рублёў, по 100 евро, 55 чалавек, і все. Але ж не всі, кожны можа, конечно, як можа. Можа, у каго ёсць, хто знаёмы, дзеці, дзе жывуць, не толькі, што мы стаўбцоўскія так, але хтосьці там, звярніцеся, скажыце, што вось мы арган нам трэба сабраць, устанавіць, і вось ксёндз просіць дапамогі. І поэтому можна звярнуцца дзе-то, вы знаеце больш людзей, я буду зварочвацца да людзей на дапамогу па просьбаю. Бо той чалавек, які дапамагаў нам касцёл калісьці тут будаваць, і дзякую яму за тое, што дапамог, ён не заўсёды ахвотна хоча так. Вы ўжо зрабілі касцёл, вы гэта, далей старайцеся самі, упрыгожвайце касцёл, рабіце што-то ў касцёле, ўжо ёсць дзе маліцца, ёсць што, далей кажуць, усё ў вашых руках. Поэтому я вельмі прашу аб дапамозе гэтай, і я думаю, што мы справімся таксама з гэтым пытаннем. Я быў удзячны вам за тыя ахвяраванні, якія вы складаеце, ведаеце, што і касцёл трэба ўтрымоўваць, і ўсё, і мы стараемся. І кажуць, гэта рабіць все, каб было ў парадку і добра. Я хочу узгадаць, што у нас есть першы, другі нумар часопіса «Аве Марія». Набывайце, калі ласка. І ўсіх дзяцей, моладзь, хто жадае уступіць у парафіяльны хор, рэпетыцыі заўсёды адбываюцца ў суботу о 18 гадзіне. Вось гэта аб'явы. Зараз прыміце Божае благаслаўленне, і хто хоча памаліцца песні жальбы, можа астацца яшчэ ў касцёле і памаліцца песні жальбы. Пан з вамі. І з Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Усемогутний, Отець, і Син, і Дух Святий. Ідіть у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу.
плачьте, як криницы, дайте горьких слез напиться, дайте горьких слез напиться. На солнце месяц зоры, сумно светят небы в горы, сумно светят небы в горы. Полнить небо плач анёлов, жо минует час веселый, жо минует час веселый. Крышатся со страху скалы, мертвые с могил повстали, мертвые с могил повстали. Кто жальбу свою стремает, целый свет небы канает, целый свет небы канает. Крыш Христовый не канане, души острым болем ранят, души острым болем ранят. Моцой, лаской, силой рано, снищи злость сердц наших, Пани, знищи злость сердц наших, Пани. Вот грех мой перед Тобою, змий его святой кривёю, змий его святой кривёю. У бездонні мукав Пана, я з правин своїх повстану, я з правин своїх повстану. У першай частцы будем разважаць аб тым, што пан Езус выцерпеў ад моманту малітвы ў садзе аліўным, аж до нас несправядлівага абвінавачвання перад судом. Гэтыя знявагі пана, якія ён за нас цярпеў, будзем ахвяраваць, просячы за святы каталіцкі касцёл, за святога Айца і за ўсё духавенства, таксама за непрыяцеляў Христовага крыжа і ўсіх грэшнікаў, каб пан Бог даў ім ласку на вяртанне. Жаль невыносный, сердце протинает, Иисус мой любый, келих свой примает, кленчить у саде, льется под кривавый, Бог моцы хвалы, Пана святого, учень злый залує, войска тяжкие, ланцуги рихтує, без супротиву Єзус їх примає, нас вибавляє, б'є і штурхає люд свого пророка, зло
самоте, кров заміж поду текла струм'янями. Єзу, милий Пане, Єзу, поцілунок от Юди, Ти прийняв, не спасла в покарання. Єзу, милий Пане, Єзу, ланцюгами тяжкими, Ти ніби злодій був ночью зв'язаний. Єзу, милий Пане, Єзу, пред суддею невинний, злосними клинами был зневажаний. Єзу, милий Пане, Єзу, да Каяфи жовнери вивели в путах Тебе на свиданні. Єзу, милий Пане, Єзу, злой рукою потвори Мальхуса, был моцно битий за правди визнання. Єзу, милий Пане, Єзу, празил живих двох світ.
таємницю сакрамента, восхваляймо щиро всі, тратить моц второе право, Божу новый заповедь, что нам розум не тумачить, святу веры принеси. Богу вечному Тройце прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от них походить, Давцу вечного святла. Аминь. Молимся, Боже, Ты в Наисвятейшем сакраменте покинул нам память про свои покуты, да поможи нам таким чином шановать святые таемницы Твоего тела и крови, чтобы мы безупинно могли отчувать моц Твоего откупления, и живейший владаришь на веки веку. Хай буде Бог прославлений, хай славится имя Его святое, хай будет прославлений Иисус Христос, соправдный Бог и человек соправдный, хай будет узвеличено имя Христово, хай будет прославлено наисвятейшее сердце Иисуса, хай будет прославлена наидорожейшая кровь Иисуса, хай будет возвеличен Иисус Христос у наисвятейшем сакраменте, хай будет прославленный Дух Святый Сутешитель, хай будет ушанована наисвятейшая Панна Мария, хай будет ушанована есть святое и беззаганное зачатие, хай будет ушанована полная хвалы я в небо взяти, хай будет ушанована имя Марии Панны и Мати, хай будет ушанованы святый Юзов, я прочистый обранник, хай славится Бог у своих анелов и всех святых. Аминь. Будь завсёды похваленный, всеми нами прославленный, наисвятейший сакрамент, наш
чудотворца, стал перчины оборонца, нам шлях избавления покажи, край наш от лиха бережи. Фабияне, наш чудотворца, стал перчины оборонца, нам шлях избавления покажи, край наш от лиха бережи. Фабияне, наш чудотворца, стал перчины оборонца, нам шлях избавления покажи, край наш от лиха бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугов Твоїх, які побожним євангельським життям і отданим служенням поширали серед братов і сестер познання ім'я Твоєго святого, обвящаючи Слово Твоє і уділяючи святые сакраменти. А дари ласки й хвали алтара слугу Твоєго, отця Фабіяна, заступника Столпецького, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу айчину від нападків злого духа. Праз Христа, Пана нашого. Амен. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Нехай будет прославленный найсвятейший сакрамент, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Нехай будет прославленный найсвятейший сакрамент, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Знак крыжа. Серьезно?